калядоўшчыкаў прайшоў всю вёску, назбіраў сала, хлеба і да сала, і да хлеба. Яны заходзілі ў нейкую такую больш вялікую хату і начиналі ладзіць вячоркі, дзе там все паставаліся, спявалі песні, танцавалі. І гэта працягвалася пэўны час, пакуль усе запасы у людзей не пачулі. Ну і тут уже спяваліся песні не толькі калядныя, а зімовай тэматыкі розныя. І якія вы добра ведаеце і нам дапаможаце спяваць.